А горад наш доўны і перспектыўны. Калі ўбраць гэтых дурачкоў, перамога будзе агульная, вынікамі гэтай перамогі скарыстаецца і вы, і я. Які вынік, умоўна кажучы? Хорошее пытанне. Здароўкі, вы слухаеце падкаст Цэнтра новых ідэй пра тое, як жывуць беларускія рэгіёны і што ім або нам з імі рабіць. Чым жыве не сталіца, якія ў іх праблемы і ў чым яны, наадварот, крутыя. Пра ўсё гэта мы заўжды размаўляем з экспертамі і нашымі рэгіянальнымі лідарамі. Падкаст для вас вядзе Яўген Меркіс. Паехалі! Горад з крымінальным мінулым ды Радзіма Караткевіча, занепадаючы прамысловы цэнтр, які дагэтуль не мае ўласнага універсітэта. Затое можа пахваліцца вялізнай колькасцю адметных аб'ектаў гісторыка-архітэктурнай спадчыны. Усё гэта ворша, і пра яе плюсы, мінусы ды будучыню мы сёння і паразмаўляем. А дапаможа нам у гэтым Ігар Казмірчак, рэгіянальны актывіст, рэдактар сайта Орша.ЕУ. Доброго денечку. Я хацеў бы сёння пачаць размову не з разбору нейкіх стэрэатыпаў, а са статыстыкі, а менавіта з рэйтынга гарадоў, які летась складаў Цэнтр новых ідэй. І там Ворша ў спісе з 40 гарадоў трапіла аж на 34е месца. І складальнікі яе аднеслі да такой групы гарадоў, якую умоўна назвалі «Усходняя бездань». То бок гарады, у которых усё не надта добра ў плане дэмаграфіі, эканомікі, пэўных жыццёвых стандартаў. І большасць гэтых гарадоў, да таго ж, як Светлагорск ды Горкі, месцяцца акурат на ўсходзе краіны. Ты згодны з такім месцам у рэйтынгу? Ці праўда, што ўсё так безвыходна? Ну, на жаль, у многім давядзецца пагадзіцца. Напрыклад, адзін з самых важных крытэрыяў, які ў гэтым рэйтынгу закладзены, што ці ёсць, ці няма універсітэта. А Орша ў гэтым плане страшна не шанцуе. Хаця мы там у новым часе і лічыліся такім цэнтрам навук на ўсходзе, цэнтрам культуры, дзякуючы Пуцеінскаму манастыру, дзякуючы езуіцкаму калегіуму. Але неяк да вайны у нас яшчэ неяк адукацыя адкрылася да вялікай, а потым нам перастала шанцаваць. Больш ніякіх навучальных установаў, бліжэйшая ў Горках. І гэты вот паказчык нас штогод, з года ў год цягне ўніз. Таму ж Полацку і Баранавічам, асабліва Баранавічам больш пашанцавала, там не так даўно з'явіўся універсітэт, а ў нас спрабавалі адкрываць філіалы, але філіал гэта не тая якасць, як паўнавартасны універсітэт. Ну і пры філіалах звычайна не ўтвараецца студэнцкі кам'юніці, што таксама уверх, а вот у Оршы такога няма. Таму, канешне, маладыя людзі тады адвучваюцца ў школе, найбольш таленавітыя, імкнуцца кудысьці з'ехаць на вышэйшую адукацыю, апошнім часам тым больш гэта пашло ўжо арыентыр, куды нашу з'ехаць. Калі такая колькасць, як вот у 2020 годзе, з 2020 года стартанула з Беларусі, то, на жаль, мы яшчэ будзем мець негатыўнае наступства, што Орша ў хуткім часе перастане быць статыстычнікам. Гэта ўжо тэндэнцыя была заўважная, мы з года ў год все менш і менш былі па колькасці насельніцтва. А цяпер вот няма свеженькіх лічбаў, но баюся, што мы і за год, і за два можам перастаць быць статыстычнікам. Это факт. У нас не все хорошо, скажем, с культурой. Напрыклад, у нас няма свайго тэатра. Так, я адразу прыгадваю славутую прымаўку пра ваш горад. Ворша. 3 турмы і ніводнага інстытута. Ну, або тэатра. Да, ну, трэба адразу сказаць, што ўжо не 3 турмы, а 2. Прагрэс? Прагрэс. Хаця, да, прагрэс. Апошнюю... Мінус одна турма стала ўжо ў постсавецкі час, калі ў былым езуіцкім калегіуме зачынілі турму, якая ў цэнтры была, якраз такі на месцы, дзе ў свой час тэатр і быў. Вот, але да, ёсць такі стэрэатып. Ну, я ў прынцыпе кажу, што Орша горад з вялікай гісторыяй, складаным сучасным, але веру, што з вельмі вялікай будучыняй. Сапраўды у нас, хаця
За савецкім часам, скажем, у нас шмат прадпрыемстваў пабудавалася, некаторыя з іх пабудаваліся менавіта за савецкім часам, некаторыя з іх насамрэч былі нацыяналізаваныя, потым, але адлік сваёй гісторыі вядуць чамусьці менавіта з моманту нацыяналізацыі. Можна было б сказаць, што нам яшчэ больш-менш пашанцавала з развіццём прамысловасці за савецкім часам, але вот все астатняе у нас, на жаль, за савецкім часам падпсавалася, скажем так. Калі не пра савецкі час казаць, а пра сённяшні, што ў вас з прамысловасці засталося жывога, мае перспектывы і будзе, можа, нейкай кропкай росту ў будучыні? Кропка для росту, прынамсі, я вельмі спадзяваўся на яе, што яна не звязана з прамысловасцю. Я вельмі спадзяваўся на тое, што Бремена Орша ажывіць рэгіён. Таму што для лагістычнага цэнтра ў рэгіёне ёсць усё. Ёсць скрыжаванне дарогаў самых важных, ёсць 6 накірункаў чыгункі, ёсць аэрадром свой. Была ідэя калісьці аднавіць рух па Дняпры караблёў, гэта так сумнівная ідэя. Але тым не менш, для лагістыкі, для таго, каб зарабляць на лагістыцы, на транспарце, у горадзе было ўсё. І мае надзеі былі вялікія, што гэта і стане штуршком для развіцця рэгіёна. На жаль, улады сваімі ж рукамі пахавалі гэтую ідэю праз рэпрэсіі, праз авіапіратства. І цяпер ужо праз вайну, калі гэтая зона проста стала небяспечнай, і кітайцы ўсё больш глядзяць куды ў іншыя кірункі накіраваць свой вялікі шоўкавы, новы вялікі шоўкавы шлях, каб не праз Беларусь ён праходзіў. Так, шкада, бо я памятаю, як у «Голас» яшчэ абвяшчалі пра тое, што Бремена Орша будзе другой асаблівай эканамічнай зонай пасля Вялікага камню. Паглядзім, мо ўсё яшчэ наперадзе. А што ў вас яшчэ такога жывога засталося? Як той жа ільнакамбінат пажывае? Ільнокамбінат пажывае на датацыях. Недавно была лічба, што 10 год сажраў $200 мільёнаў чыстых датацыяў прамых. Акрамя таго, знижка по электрычнасці и, по-моему, что-то по податках, но не буду сцвярджаць, по-моему, было. Вот, так что ничего хорошего там няма. Недавно зашевелилась фабрика мастацкіх вырабаў, хотя яна и так актыўная, але замест таго, каб яе прадаць Белнефту, які прэтэндаваў, які гатовы быў купіць і грошы заплаціць, яе перадалі таму ж самому ільнокамбінату, які, канешне, не ведаю, і так датацыйнае прадпрыемства, і яму накідваюць нагрузку збанкрутаваўшую фабрыку, навошта гэта робіцца, там свая логіка гэтых выпускнікоў сельскагаспадарчых навучальных установаў. От, жывога у нас зараз з'явілася пару прадпрыемстваў з замежным капіталам, але гэта маленькія прадпрыемствы, яны не зоймуць тысяч людзей, прынамсі на гэтым этапе тысяч рабочих там не будзе работаць, но все адно гэта хоць нейкае развіццё. Што тычыцца дзяржаўных прадпрыемстваў, што ўсё дастаткова кепска. Мы маем лічбы за 15-16 год прынамсі, і все выглядае нерадостно. Скажем, станкабудаўнічы завод «Чырвоны барацьбіт» у тыя гады зарабляў 1 рубель за год. Мясокомбинат зарабляў мінус 5 мільёнаў і мінус 4 мільёны ў тыя гады. Хорошо трымаецца на плаву комбинат хлебопрадуктаў, то есть элеватор такі наш. Вот ён у тыя гады зарабляў по $1 мільёну за год, што, конечно, не кампенсоўвае усе стратныя прадпрыемствы, але баюся, што потым у яго зніклі гэтыя грошы, таму што вакол яго стварылі да стратных прадпрыемстваў, як у нас гэта любіць, далучыць стратныя да прыбытковага, каб яны разарілі яшчэ і прыбытковыя. Так вось да яго далучылі шэраг стратных прадпрыемстваў, стварылі такі гандлёвы дом «Орис», пад якой аб'ядналі весь раздробны гандаль. І дом «Орис» збанкрутаваў праз 1,5 гады, наколькі памятаю. У выніку не думаю, што гэта эксперымент дурацкі нашаму камбінату хлебапрадуктаў на дапамог.
А як змяніліся ў звязку з такой цудоўнай эканамічнай сітуацыяй паводзіны мясцовых жыхароў? У мяне вось ёсць назіранне, ну, прынамсі, па маім родным Гомлі, рэгіёне. У нас вось да 2014 года шмат хто, калі не мог знайсці працу тут, то ездзіў у Расію. А пасля 2014 году паціху пачаўся нейкі тур на заходнюю Еўропу, такая пераарыентацыя. Ужо і шопінг-туры былі не ў Маскву, а ў Беласток ды Варшаву, і працаваць ехалі таксама на захад. І гэты тренд пасля 2020 году, кавіду, рэпрэсіі, цяпер яшчэ і вайны, толькі ўзмацніўся. Што робяць у вашым рэгіёне? Таксама едуць у Еўропу? Я не скажу, что я заўважаў прям тренд. Калі вот дэвальвацыя была, было заўважна, што людзі кідаюць у Беларусі працу і едуць працаваць у Смаленск. То есть гэта не так далёка, але зарплаты там былі ў той час большыя, чым тут. Тое, што людзей стала больш выязджаць у заходнюю Еўропу, гэта факт, гэта пасля 2020 года заўважна. Прям, калі размаўляеш з людзьмі, которые зараз у Оршы, зачастую можно чуць, што вот раз'язджаюцца, ўжо хутка і пагаварыць будзе не будзе з кім. І гэта сапраўды так, ужо з тых тусовак, у якіх я там прысутнічаў, ну на палову людзей паз'язджала. Гэта, канешне, перш за ўсё маладыя людзі з вышэйшай адукацыяй. Нехта яшчэ трымаецца. Вот наконт таго, ці ездзіць на Расію, вот тут я не ўпэўнены. По-мойму, якраз з каранавірусам сталі значна менш ездзіць. Як зараз, падазраю, што таксама у Расію мала ездзіць. Вось што цікава. Ці не чакае ў звязку са збядненнем і такой няпростай сацыяльна-эканамічнай сітуацыяй ваш горад рост крыміналу? Вы ж і так мелі славу гэткага злачыннага месца. Гэтую славу ён меў вельмі даўно. Ужо ў канцы 90-х статыстыка, прынамсі, паказвала, што сярэдняя колькасць злачынстваў на душу насельніцтва у нас меншая, чым іншыя гарады ў краіне. Наконт крымінала, гэта не будзе чыста пашанская з'ява, гэта будзе па ўсёй краіне, можна яе прагназаваць з пэўнай доляй упэўненасці, но тут шмат фактараў павінна скласціся, каб адбылося. Скажем, калі Расія прайграе вайну, зразумела, што беларуская дыктатура таксама пачынае хістацца, а ўлічваючы тое, што зараз вельмі шмат людзей выехала, улада аслабне, а ці хутка зможа прыйсці дэмакратыя, улічваючы такую колькасць эміграцыі зараз, то ў гэты вот вакуум улады можа ўрвацца крымінал. Але гэта чыста дапушчэнне. Гэта можа быць, а можа і не быць. Арганізаваны крымінал – гэта форма той же самай улады. Вот наколькі аслабее фармальная ўлада і вырасце крымінальная ўлада, тут яшчэ пакуль што пытанне. Яшчэ нічога відавочных паказчыкаў, што так адбудзецца, няма, але зусім адкідаць гэты варыянт немагчыма. Гэта вельмі радуе. Ты прыгадаў палітычныя перамены. Можа, падсумуеш, як у вас у цэлым 20-й год прайшоў, 21-й? Таму што я не магу прыгадаць вялікіх пратэстаў у Оршы. Але, магчыма, гэта проста таму, што тады ўсе былі засяроджаны на сваіх гарадах і тым, што ў іх рабілася. І Оршу ў гэтым плане неяк так увагай абмінулі рэспубліканскія СМІ. То есть у аршанскіх нешта можна знайсці, но яны таксама ўжо все пазаблакаваныя. Вот, ну, тым не менш, у нас гэта былі самыя масавыя акцыі пратэсту з 91-го года. Вот у 91-м годзе як аршанцы заблакавалі чыгуначны вузел, і там некалькі дзён Орша шумела пратэстамі. Вот адбыліся большыя пратэсты, чым у 91-м. Калі калона пратэстуючых рабіла такі марш па горадзе ад месца, дзе адбываліся пратэсты, вот калона пашла ў бок міліцыі, ад КДБ пашла у бок МЧС і вярнулася назад. Так вот, там атрымліваецца, што з горачкі так ішлі людзі. Ну, аршанцам будзе зразумела, калі галава калоны была каля цэнтральнай часткі МЧС, то хвост калоны яшчэ да педколеджа нават не даходзіў.
То есть настолькі вялікія пратэсты. Тыя, хто ўдзельнічаў у 91-м, казалі, што да, гэтыя пратэсты былі большыя 20-го года, і больш за тое яны даўжэй працягваліся. Ўсё ж такі людзі дастаткова доўга выходзілі на мітынгі. Які вынік, умоўна кажучы? Хорошае пытанне. Ці варта яно было таго? Файна, што пратэсты былі большыя за 91 год, што людзі выразілі сваё незадавальненне мірным шляхам. Але ці змянілася нешта насамрэч? Значит, за тое, што такія пратэсты адбыліся, гэта яўна пазітыўна, потому што людзі паказалі сваю суб'ектнасць. І хоць публічныя праявы пратэсту зараз улады змаглі суцішыць напружаннем сілаў, да, усё ж таки гэта просто так не пройдзе, гэта просто так не знікне, і пры мінімальным аслабленні гэтага прэсінгу людзі зноў вернуцца на вуліцы, а можа быць і не на вуліцы, а ўжо ў кабінеты. А гэта адбудзецца ў залежнасці ад таго, як сітуацыя зараз будзе ва ўкраіне. В прынцыпе, Лукашенко, я думаю, мог бы прасидзець яшчэ гадоў 5. Але тое, што пачалася вайна, яна моцна паскорыла ўсе палітычныя пратэсты. І яна адназначна аслабіць Лукашенку, яна адназначна аслабіць Пуціна. Тут яшчэ, конечно, шмат што невідавочна, скажем, по датах яшчэ нічога не скажаш, але ёсць у мяне такое подозрение, што до конца года мы можем зноў бачыць сур'ёзныя зрухі ва ўладзе. Але кошт, які давялося заплаціць, сотні людзей сядзяць у турмах. Шмат актыўных ды разумных былі вымушаныя з'ехаць за мяжу. Нават калі сітуацыя тут зменіцца, дык ці будзе тут каму падхапіць уладу, стабілізаваць сітуацыю, ствараць нешта новае? Што не будзе каму падхапіць, такім можа быць, але я ведаю, што зараз пачалася работа па тым, каб падхапіць, не магу гэта раскрываць, гэта палітыкі публічныя павінны сказаць пазней пра гэта. А тое, што кошт, ну, ребята, што нам можа з украінцамі памеріцца коштам свабоды? Насамрэч, конечно, мы в одной звязцы зараз ідзем, і тое, што ў нас пратэсты ў 20-м годзе былі, можа быць, якраз таки адсунула вайну ў іх, але сёння яны за нас аддуваюцца, яны за нас. А перамога будзе агульная, вынікамі гэтай перамогі скарыстаемся і мы, і яны. Дай Бог, калі самі лахамі не будем. Цалкам згодны. Ігор, ты рэдактар рэгіянальнага сайта Орша.eu. Я вось менавіта пра дамен хацеў паразмаўляць. Наколькі наогул еўрапейскі выбар пасуе ўсходнікам? Наколькі гэта адлюстроўвае там не толькі твае ўласныя погляды, магчыма, ці пазіцыю грамадзянскай супольнасці, а адпавядае настроям гараджанаў? Бо ўсходнікі ж заўжды больш так глядзелі на Расію. Ці змянілася ў іх галовах нешта пасля лютага сёлета? Ну, па-першае, назва ЕУ у нас дастаткова выпадковая. Не думаю, што ёсць сэнс шмат разважаць, але просто Орша.бай была занята, і мы взяли тое, што больш-менш па логіцы нам падыходзіла. Там не БЛ, не РУС, не што-небудзь яшчэ, а ЕУ такое дастаткова нейтральнае. Наконт еўрапейскага выбара у нас не будзе, я думаю, вялікіх адрозненняў ад Гомеля, Магілёва і нават Мінска. Прынамсі, прынцыповага адрознення не будзе. Можа быць, у межах статыстычнай пагрэшнасці у Оршы будзе менш прыхільнікаў еўрапейскага выбара, чым у Мінску. Але гэта не тыя нейкія там прынцыповыя лічбы будуць. Павялічылася ці зменшылася, цяжка сказаць. Тыя, хто раней быў за Расію, хутчэй за ўсё застануцца за Расію, незважаючы на вайну. Бо гэта ж не палітычны выбар хутчэй, гэта хутчэй культурны і прапагандысцкі выбар. Тыя, хто прыйшлі ў дэмакратыю ў 20-м, тыя відавочна, што разумеюць, што адбываецца ва ўкраіне і хто вінаваты ў гэтым. І відавочна, што гэтыя людзі большыя прыхільнікі еўрапейскага выбару. Нават калі яны не хацелі рабіць гэты выбар, то відавочна, што зараз яны хутчэй глядзяць на Европу, чым на Расію. І па тым, куды зараз едзе моладзь аршанская на заробкі, я таксама заўважаю, што выбар яны
геапалітычны робяць прямо у касці аўтавакзала. Я заўважыў, што ты апошнім часам вельмі актыўна развіваеш відэаблог Орша.ю. Распавядаеш розныя цікавыя навіны, гісторыі пра горад і рэгіён. Мне асабліва запомніліся аповеды пра тое, як у вас розныя інавацыйныя праекты спрабавалі рэалізаваць і як гэта ўсё правальвалася. Тая ж гісторыя пра свінаферму, якую збіраліся побач з аэрадромам будаваць, а потым высветлілася, пабам, раптам, што гэта наогул забаронена, бо там, дзе свінні, будзе гной. Дзе гной будуць мухі, а на мух прылятуць птушкі, якія потым трапляюць у рухавікі самалётаў. У выніку грошы змарнаваныя. Wasted. Мяне цікавіць, ці не прылятае табе ў плане рэакцыі за тое, што ты распавядаеш столькі, сумных і негатыўных гісторый. Ці не папракаюць тым, што ты паліваеш брудам родныя мясціны? Ні народны раён, ні народны горад, я нічога кепскага не выліваю. Я вельмі люблю свой горад, вельмі хачу вярнуцца і вельмі хачу яго змяняць. Тое, што я крытыкую дурныя дзеянні чыноўнікаў, дык гэта ж аб'ектыўна. Мяне абвінавачваюць у абразе прэзідэнта, але, выбачайце, як абражацца на праўду? У нас сайт заблакаваны, таму што фармулёўка такая, мы спрабавалі дыскрэдытаваць сваімі артыкуламі дзеянні міліцыі, улады і суда. Але, выбачайце, не журналісты ў 2020 годзе дыскрэдытавалі ўладу. Улада дыскрэдытавала сябе сваімі дзеяннямі. Калі менты забівалі людзей, то журналісты тут ні пры чым. Міліцыю будуць не любіць менавіта за тое, што яна забівала людзей. За тое, што забівалі дзяўчын. Таму, калі мяне ў такім абвінавачваюць, што я на кагосьці паліваю, прабачце, гэта проста, па-першае, не трэба асацыяваць чыноўнікам сябе з канкрэтна горадам, што яны прадстаўляюць гэты горад, гэты рэгіён. Не, яны там у вас зачастую прыезджыя і нават увесь час не разумеюць спецыфікі аршанскай. Па-другое, тое, што ўлада так падлягае аб'ектыўнай крытыкі, як яны профукивают столько грошей на ничто, на пустые проекты. Но это ж не журналисты виноваты, это ж не блогеры виноваты. Это виноваты ты, дурачки, сельскохозяйственной эдукации, которые поставили не на свое место, которые занимаются не тем, чем повинны заниматься, але чамусьці у них есть магчымасць распараджацца бюджетными грошима. А город наш полный и перспективный, калі убрать гэтых дурачков. Падтрымліваю. Можа, пагамонім яшчэ трохі пра чыста такія урбаністычныя штукі, што б ты змяніў у горадзе ў першую чаргу? У нас вялікая праблема з інфраструктурай, транспорт па горадзе. Праблема аб'ектыўная, звязана з тым, што частка горада знаходіцца ўнутры чыгуначнага кальца. І напрыклад, у нас ёсць мост, які ў народзе называюць бутылічнае горлышко, ён звязвае два раёна. І ён вельмі вузкі. Праблема ў тым, што мост сам належыць чыгунцы, а праблемы стварае гораду. І асабліва, чыгунка не зацікаўлена ў тым, каб яго рамантаваць. Але зараз аршанскім чыноўнікам далі загад вырашыць гэтую праблему. І ёсць у мяне падазрэнне, што яны зробяць кепска гэтае вырашэнне. Трэба, канешне, паглядзець, які вынік будзе. Зараз яны апублікавалі праект, но баюся, што гэта давядзецца перарабляць. Другое, праблема, но, на жаль, яна вельмі цяжка вырашальная, не за 1 год, а может быть і не за 10-годдзя. Гэта, канешне, праблема універсітэта. Для Оршы неабходна вышэйшая навучальная установа, іначай мы і так і будзем дзесьці там у канцы рэйтынгаў і сапраўды перастанем быць 100-тысячным горадам. Наступная праблема у нас по генеральнаму плану нас все яшчэ хочуць аб'яднаць общую парадню. Ідэя, якая павінна была памерці разам з у пачатку 90-х, працягвае кожныя 10 год настрашацца ў выглядзе генпланаў, і зараз
Ну, вот тут хорошо, на шчасце, што грошай няма на яе рэалізацыю. Вось гэты крызіс дапаможа не папсаваць там прынамсі вялікую зону адпачынку. Інфраструктура адпачынкаў таксама трэба яе пераглядаць, на яе даўно ніхто не звяртаў увагу. Да, канешне, пабудавалі там лядовы палац, да, можна пахваліць за тое, што у адрозненне ад большасці лядовых палацаў ён нават доўгі час амаль спаўляўся, але не цалкам цягнуў групу. Але гэта не тая інфраструктура бытавога адпачынку, сямейнага адпачынку, которая, напрыклад, у заходніх краінах, которые развіваюцца, зараз назіраю. Так што там горшых праблемаў вельмі шмат. Ці ёсць тады пазітыў, ці ёсць нейкі задзел на будучыню? Задзел на будучыню — гэта наша інфраструктура такая глобальная, да, то, што мы і дарогі, і аэрадром, і шыгунка — гэта тое, што можа даць нам далейшы штуршок. Сёння яго мала выкарыстоўваюць Санта-Брэмер. Бремен-на-Орша у такім падвіслым стане, паглядзім, што далей будзе. Але на будучыню гэты геаграфічны плюс нам трэба будзе выкарыстоўваць. Плюс у нас ёсць яшчэ пакуль захаваліся некаторыя помнікі архітэктуры, культуры, в асноўным вакол горада, якія можна будзе выкарыстоўваць, но тут іх яшчэ, канешне, шмат сродкаў трэба будзе ў іх укладаць, і мы можам быць нават цікавымі для турыстаў. Тая ж вёска Смаляны, просто любоў моя неверагодная. Так што нічога новага не прыдумаем. У нас ёсць праблемы ў інфраструктуры, але інфраструктура транспартная для рэгіёна вялікая перавага, тая нават, которая сёння ёсць. Будзем спадзявацца, што так і будзе. А кім ты сябе бачыш у цудоўнай Воршы будучыні? Знаеш, як пашанцуе. Можа быць, буду ў грамадскіх актывістах далей, можа журналістам, можа аднаўлю бізнес. Просто я столькі паспрабаваў неяк за апошнія часы, што для мяне ўжо няма, напэўна, нейкай сферы дзейнасці, дзе я б кепска сябе адчуваў. Насамрэч, гэта палітычнае пытанне будзе, і тут, каб прагназаваць, трэба будзе яшчэ разумець, якая каманда будзе пры ўладзе, як будзе адбывацца сама змена ўлады, ці яна рэзкая, ці яна марудная. Таму цяжка сказаць, но дзе-то я там буду. Цудоўна. Ну і тады наша рэгулярная ўжо рубрыка, гэткі таталізатар, прагноз. Калі ўсё зменіцца і якім чынам, як ты лічыш? Думаю, што прынцыповыя змены пачнуцца до конца года, можа быць, зімой 2022-го. Адразу агаворваюсь, пераправяраць. Но там будзе шмат пытанняў, наколькі мы зможам скарыстацца гэтым, насколькі рэзка, рашуча будзем дзейнічаць, і там яшчэ вельмі шмат пытанняў, якія сёння трэба. Вялізны дзякуй за такую змястоўную размову пра плюсы і мінусы Воршы, Ігор. А мне застаецца нагадаць нашым слухачам, што ўсе выпускі нашых падкастаў вы можаце знайсці ў iTunes, Google, SoundCloud, Spotify ды Яндекс.Музыцы. Не забывайцеся на рэгіёны родныя, каб зусім не ўмерлі. Ну што, ребята, хутка будем вяртацца і запрашаю ўсіх у Воршу паглядзець на наш сапраўды дастаткова цікавы горад. Дай Бог, ўсё ж такі з вельмі хорошай будучыняй.